Кніга Псальмаў, Псальм 107. Алілуя! Вызнавайце Господа, бо ён добры, бо навекі міласэрнасць яго. Хай скажуць тыя, якія былі адкуплены Господам, якіх ён адкупіў з рукі праціўніка, і сабраў іх з розных краін, з усходу і з захаду, з поўначы і ад мора. Яны блудзілі па пустыні, па бязлюддзі, не знаходзілі дарогі да горада абжытага. Адчувалі голад і смагу. Душа іх зварнела ў іх. І пачалі яны ўсклікаць да Господа, калі прыцяснялі іх, і ён вызваліў іх з няшчасцяў іх. І вывеў іх простай дарогай, каб дайшлі да горада абжытага. Хай вызнаюць Господа за яго міласэрнасць, за яго цуды для сыноў чалавечых. Бо насыціў ён душу таго, хто адчуваў смагу, і напоўніў дабротамі душу, што моцна прагне. Сядзелі яны ў цемры і ў цені смерці, звязаныя галечай і жалезам. Бо паднялі яны бунт супраць слоў Бога і пагардзілі парадай Найвышэйшага. І ўпакорыў ён сэрца іх пакутамі. Саслабелі яны, і не было нікога, хто ўспамог бы. І пачалі яны ўсклікаць да Бога, калі прыцяснялі іх, і ён вызваліў іх з няшчасцяў іх. І вывеў іх з цемры і з ценю смерці, ды паламаў іх путы. Хай вызнаюць Господа за яго міласэрнасць і за яго цуды для сыноў чалавечых. Бо разбіў ён бронзавыя брамы і выламаў жалезныя запоры. Сталіся яны бязглуздымі на шляху несправядлівасці сваёй, і за беззаконнасці свае былі прыніжаны. Ад любой ежы адмовілася душа іх, і наблізіліся яны да самых брамаў смерці. І пачалі яны ўсклікаць да Бога, калі прыцяснялі іх, і ён вызваліў іх з няшчасцяў іх. Паслаў сваё слова і аздаравіў іх, і вырваў іх з пагібелі іх. Хай вызнаюць Господа за яго міласэрнасць і за яго цуды для сыноў чалавечых. Хай складаюць ахвяру падзякі, і хай абвяшчаюць справы яго з радасцю. Тыя, што на караблях пусціліся ў мора, тыя, што займаюцца працай на вялікіх водах, самі бачылі справы Господа і цуды яго ў глыбінях. Сказаў ён і ўзняў віхуру навальніцы, і пачалі ўздымацца хвалі яго. Уздымаліся аж пад неба і ападалі зноў на ніз. Душа іх млела ў ліхой прыгодзе. Устрывожыліся яны і захісталіся, як п'яны, і паглынута была ўся іх мудрасць. І пачалі яны ўсклікаць да Бога, калі прыцяснялі іх, і ён вывеў іх з няшчасцяў іх, і асадзіў ён навальніцу яго ў лёгкі ветрык, і суцішыліся хвалі яго. І узвесяліліся, што яны сціхлі, і вывеў ён іх у гавань іх жадання. Хай вызнаюць Господа за яго міласэрнасць і за яго цуды для сыноў чалавечых. І хай узносяць яго на сходзе народа, ды на пасяджэнні старшынаў, хай хваляць яго. Рэкі змяніў ён у пустыню, а аазісы ў пустую зямлю. Урадлівую зямлю ў салёны стэп дзеля ліхасці жыхароў яе. Змяніў ён пустыню ў вадаёмы, а зямлю сухую у аазіс, і сабраў там прагнучых, і заснавалі яны горад абжыты. Засеялі палі і насадзілі вінаграднікі, і здабылі яны плады для пажытку свайго. І дабраславіў ён іх, і памножыліся яны надзвычайна, і жывёлы іх не паменшыў. І засталося іх мала, і змарнелі яны ад прыгнёту ліхіх і ад пакуты. Праліў ён пагарду на князёў і прымусіў іх блудзіць па пустыні бездарожнай. І падняў беднага з убогасці і разрасціў сем'і, як стада. Убачыць справядлівае і ўзвесяляцца, і ўсякая несправядлівасць зацісне вусны. Хто ж мудры і будзе трымацца гэтага, зразумее міласэрнасць Божую.